Вітання, сябры! У жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вами ведоцца Віталь Цыганкоў. Двубой, як я звычайна кажу, гэта дыскусія, спрэчка, аргументы, эмоцыі. Удзельнікі праграмы – людзі, якія маюць розныя погляды і падыходы да нейкай важнай праблемы. Тэма сённяшняга двубоя. Ці адбудзецца ў хуткім часе дэвальвацыя беларускага рубля? Удзельнікі сённяшняй дыскусіі – прадпрымальнік і тэлеведучы Александр Кнурович. Прывітанне. Добрый вечер. І эканаміста Анастасія Лузгіна. Добрый вечер. Добрый вечер. Коротко погляды сённяшніх апанентаў прадставім так. Дэвальвацыі быць. Правал продажу беларускіх тавараў Расіі набліжае яе малапрадказальнымі тэмпамі. Як заяўляе сам Лукашенко, Атлант абваліўся практычна на 50%, трактарны і МАЗ прайграюць сваім кітайскім канкурэнтам. Калі да гэтых праблемаў дадаць праблему лішніх грошай в эканомікі, то застаецца адно пытанне – калі? Так лічыць Александр Кнурович. Не думаю, што ў найбліжэйшай перспектыве адбудзецца рэзкая дэвальвацыя курсу беларускага рубля. Прычына – рынкавае курсаўтварэнне. Усім папярэднім валютным крызісам папярэднічала жорсткае дзяржаўнае рэгуляванне валютнага рынку. Цяпер такое не практыкуецца. Так заяўляе Анастасія Лузгіна. Ну а перад тым, каб пачаць дыскусію, давайце паглядзім сюжэт Віталя Бабіна, які прадставіць тэму сённяшняга двубою. Когда вы в карман кладете... Лукашенко прызнаў праблему ў эканоміцы. Падчас адмысловай нарады ішлося пра айчынную прамысловасць. Маўляў, і кадраў не стае, і праблемы з продажам застаюцца. Несмотря на то, что более 90% продукции идет на рынок России, мы теряем там позиции по традиционным белорусским товарам, которые всегда пользовались спросом за свои качества и надежность. Мне докладывают, что сегодня отечественная продукция уступает аналогам как по цене, так и по качеству. Паводле Лукашэнкі экспартавыя праблемы, звязаныя перадусім з трактарамі. Летась экспарт у суседнюю краіну скараціўся на 18%. Спраўдзіць гэтыя звесткі складана, бо статыстыку пра вонкавы гандаль улады хаваюць. То, можа, сапраўды настаў час дыверсіфікаваць экспарт Украіны далёкай дугі, як таго хоча Лукашенко. Рыторыкі пра дыверсіфікацыю, што мы пойдзем туды, дзе нас чакаюць, Афрыка і гэтак далей вельмі шмат гадоў. Вынікаў, як мы бачым, вельмі шмат. Таму нейкіх відавочных рашэнняў я не бачу. Это перш за ўсё таму, што канкурэнтаздольнасць беларускай прадукцыі пры умове таго, што мы лагістычна таксама залежныя ад Расіі, вельмі маленькая. Аб праблемах сведчыць і адмоўнае сальда, якое за мінулы год вырасла ў параўнанні з 2022 больш як у 30 разоў. Гэта калі ў 2021 яно складала амаль мінус $1 800 мільёнаў, у 2022 усяго каля 100 мільёнаў, то ўжо ў 2023 мінус $3 мільярды 88 мільёнаў. Ці значыць гэта, што ўлады будуць абмяжоўваць імпарт? Фінансіст Віталь Алейнік звяртае ўвагу, што праз засакрэчанасць статыстыкі цяжка нават ускосна вызначыць долю рэкспарту ў Расію праз Беларусь. Аб'ём імпарту можа нават не адлюстроўваць прыроду вось гэта адмоўнага сальда, таму што рээкспарт вось таго першасна імпартаванага складніка ён можа быць значна адтэрмінаваны у статыстыцы на дату пэўнай справаздачы. Яшчэ адную пагрозу для эканомікі відавочна Лукашенко бачыць у айчынных прадпрымальніках. У сакавіку так званыя дэпутаты прагаласавалі за законапраект, які абавяжа іпэшнікаў перайсці ў юрыдычныя асобы да канца 2025 года. Яны жадаюць зрабіць так, каб фармальна пабольшылась колькасць кампаній. Гэта выглядае для інвестараў і для Лукашэнкі як быццам больш бізнесу трапляе ў Беларусь, і кампаніі гэта працоўныя месцы. Тым часам інвестыцыйны клімат Беларусі зрабіўся непрывабным нават для бізнесоўцаў сяброўскіх краінаў. Гэтак днямі стала вядома, што нашу краіну пакідае забудоўнік з Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў Мухаммед Алі Аль-Абар. Сярод прычынаў такога кроку называюцца санкцыі, накладзеныя на Беларусь, як на суагрэсара вайны ва Ўкраіне. Мы бачым
что вайсковую инфраструктуру России уже поглынула. По сутнасці, гэта такое паўзучае паглыненне, і яно пагражае тым, што Беларусь можа страціць суб'ектнасць палітычную, незалежнасць і зноў апынуцца северо-западным краем. Разам з тым назіраюцца і ўсё большыя чэргі каля абменнікаў. Беларускі рубель траціць у вартасці. Аналітыкі цэнтру «Бэрок» прагназуюць, што нават пры адсутнасці шокаў нацыянальная валюта сёлета можа аслабнуць на 8-9%. У студзені дэвальвацыйныя ды інфляцыйныя рызыкі цягам года пацвердзіў і Нацыянальны банк Беларусі. То ці чакаць беларусам дэвальвацыя айчыннага рубля? Трэба адназначна зыходзіць з таго, што яна будзе. І рыхтавацца да гэта адпаведна. У Нацыянальным банку нагадваюць, дэвальвацыя можа здарыцца з улікам таго, што насельніцтва і бізнес актыўна набіраюць крэдыты. А эксперты цэнтру «Бэрок» звяртаюць увагу, курс будзе залежаць у тым ліку ад дынамікі расійскага рубля, стану эканомікі і тэмпаў інфляцыі. Што ж, так выглядаюць апошнія навіны ў гэтай сферы, і зараз паводле правілаў двубоя дадзім спачатку па адной хвіліне сённяшнім удзельнікам дыскусіі выказаць максімальна коротка сваё стратэгічнае меркаванне. Спачатку дадзім слова Александру, яго пазіцыя больш такая прынцыповая, радыкальная. Добрый вечер. Я нагадаю нашим гледачам, что калісьці некалькі месяцаў таму мы уже сустракаліся ў студыі Белсата з гэтай же самай нагоды, размаўлялі наконт курса беларускага рубля да долара, і я тады казаў аб тым, што ёсць у России напружнасць, ее адлюстроўвае ключавая стаўка ў 16%. Гэта азначае, што там рэальна прадпрыемствы атрымліваюць грошы пад 18%. Так эканоміка працаваць доўга не можа. Гэта вельмі дрэнна для эканомікі, ну і па-другое, там великие выдатки на войну. И тогда мы казали аб тым, что у нас импорт у Беларусі расце хутчэй, чым расце экспорт. І зараз гэта усталявалася прыкладна каля нуля, але і да гэтага дадаліся праблемы менавіта ў беларускай эканоміцы, а які гаворыць ужо сам Лукашенко. Тут трэба мне адысці ад гэтага поставить Лукашенко, и тое, што ён казаў аб тым, што і Атлант упаў амаль у 2 разы, і трактарны, і астатнія нашы вялікія прадпрыемствы губляюць расійскі рынок. Гэта ўсё таксама ўплывае і паскарае тую самую дэвальвацыю. Дякую, Александр. Анастасия, ваши аргументы. Но мой аргумент заключался не в том, что девальвация будет или нет. Если мы посмотрим на, не знаю, процессы, которые происходят уже не один год, да, вот с нашим валютным рынком, мы видим, наблюдаем ту девальвацию. Девальвация – это снижение курса национальной валюты, да, и она может быть, например, 1-2%, а может быть, конечно, и 50%, да. Если это там 1-2%, то это вполне, скорее всего, обычный тренд, который характерен, ну, как бы для экономики в стабильном таком состоянии, учитывая, что в Беларуси, например, инфляция она выше, чем, например, в там, Европе или в Соединенных Штатах. Если же я говорила именно про то, что в ближайшей перспективе ускоренной девальвации не будет, и не будет ее прежде всего потому, что действительно у нас в Беларуси с 2015 года Национальный банк придерживается рыночного курса образования с небольшими вмешательствами. И когда я говорю о девальвации, имеется в виду долгосрочный тренд, и я имела в виду именно резкое снижение. Дякую. Ну что ж, вот разобрались с уступным словом, и, может быть, первое питание, Анастасия, меня возникли до вас. Вы кажете, что, ну так, ранее были всякие административные кроки, зараз все-таки довольно давно ідзе такі рынкавы курс беларускай валюты, але вось як с этим галоўным аргументом, чаму павінна быць дэвальвацыя, які заяўляюць все беларускія незалежныя эканамісты. Экспорт в Россию скарачаецца, импорт павялічваецца, выкинули шмат грошай, таксама про это поговорим. Вот гэтыя три, может быть, основные причины, чему, по-вашему, они не приведут не до мягкой, а до довольно резкой девальвации? Потому что как бы ухудшение даже экономическое, но оно не происходит одномоментно. Оно происходит в течение какого-то периода времени. И если оно ускорение происходит, мы там заметим, да, оно может произойти, но это не будет вот такой обвал, как мы, например, наблюдали в 2011 году, либо там в 2014, либо в 90-х годах, да, потому что, ну, у нас курс будет изначально сразу вот подстраиваться под текущую ситуацию, то есть это не будет, что он сразу завтра
завтра на 20% скакнул вниз. А какая разница людям, те он за один день, те он за месяц на 20% упадет, каждый день по проценту? Ну, и за месяц он вряд ли упадет. Но я уже, ну, то есть тут не договорили, да, до конца мой тезис, то, что риски того, что снижение курса белорусского рубля ко всем иностранным валютам, стран основных торговых партнеров, оно может ускориться, если эти риски будут реализованы. Добра. Тут нават цяжка вызначыцца, хто з вас больш аптыміст, то песіміст, ці той аптыміст, хто кажа, што дэвальвацыя будзе, той песіміст, хто кажа, што не будзе. Александр, ваши аргументы в адказ на вось такія, ну, здаецца, даволі стройныя выказванні Анастасіі. Ну, я павінен пагадзіцца, па-першае, таму што калі мы паглядзім такую, ведаць, такую малую гістарычную спраўку, як то было ў Беларусі. Напрыканцы 90-х гадоў Лукашенко з Пракаповічам друкавалі гэтыя грошы, кідалі ў бок сельскай гаспадаркі, наогул не лічачы іх, і тады была дэвальвацыя, кожны год была ў 10 разоў. Бесплатнае жыллё яшчэ будавалі. Так, потым был момант, калі прыйшоў Пуцін і сказаў, так, мухі аддзельна, котлеты асобна, и включил нормальную цену на газ и на нефть для белорусов, а Лукашенко зрабіў выгляд, что ён нічога не побачыў, и некалькі гадоў мы набирали эту дэвальвацыйную массу до 8-го года, и он здарыўся, на 30% адразу ішоў курс. Потым был у нас 10-й год, калі мы імкнуліся до заробкаў $500, и за гэта заплатили дэвальвацыя 11-го года, и дэвальвацыя 11-го года вельмі напужала Лукашенко. И далей пачалася іншая вось гэтая курсавая палітыка, аб чым гаворыць і Анастасія, аб тым, што пачалася нармальная палітыка, калі курс рэагуе на тое, што адбываецца ў эканоміцы. І калі не было бы крымскай весны, то не было бы 14-го года. І зараз нашы грамадзяне бачылі бы курс не 3,25, а, напэўна, 2,5 без той самай крымскай весны. Але ў мяне пытанне, ведаеце, мы кажам пра тое, што дэвальвацыя на 10% гэта ўжо некая не дэвальвацыя. Ну да, мы привыкли, калі не, как бы, ну, так, два разы за пару месяцев. Так, но я нагадаю, што зараз у Польшы курс злотага 4, ну, трохі меней за 4 злотых да долара, і 20 гадоў таму ён быў 4. Таму тое, да чаго мы прызвычаіліся, тое, што на 10% кожны год мінімум уходзіць курс, і гэта для нас некая норма, то для нармальнай эканамічнай краіны гэта не норма. Давайте же позначим людям, что сапраўды дэвальвацыя – это фактычна нейкі спосаб ад'ёму грошай у насельніцтва дзяржавай праз інфляцыю і дэвальвацыю. Две рэчы. Калі насельніцтва мае нейкія доходы і за все вымушана в дзяржаўны бюджэт, там праз падаткі, праз тарифы плаціць больш. Ну і заўжды мы кажам, што гэта інфляцыя у першую чаргу, у другую, канешне, дэвальвацыя – гэта такі падатак на самыя беднейшыя слаі насельніцтва. Гэта не падатак на тых, хто багацейшы, гэта падатак на беднейшых. І менавіта з іх карманаў вымаюцца гэтыя грошы. Таму вось так сапраўды рынок рэагуе натуральным чынам, але мы бачым побач Расію. І я вельмі не ўпэўнены ў тым, што Расія зараз застанецца так, як яна ідзе. Мы бачым, колькі грошай уходзіць на вайну, і гэта не можа быць бясконца. То бок вот этот вариант, ну, калі мы кажам пра сапраўды нейкая асцярожная мягкая ці больш жорсткая, не ўлічвае, скажем, нейкіх, ну, як мы это называем, чорных лебедзяў, тым ліку в эканоміцы. А чорны лебедь можа прилететь в России и, отповедно, закрануть своим крылом Беларусь. Ну, опять-таки, в какой период мы охватываем? Понятное дело, что когда, Россия, допустим, да, она находится в состоянии войны, тут риски очень высокие, неопределенность очень высокая. И как бы говорить, что там будет через 2-3 года, никто из экономистов, наверное, не решится, да, потому что, это как бы очень сложно, да, спрогнозировать точно, сказать, особенно имеется в виду в отношении там девальвации, либо как будет себя вести тот же российский рубль, да, тут сложно прогнозировать на несколько месяцев вперед. Но пока что то, что сейчас мы видим, да, то есть там, наоборот, в ближайшей перспективе, там, наоборот, идет ускорение экономического роста, то есть пересматриваются прогнозы в сторону такой оживления экономики. За кошт военных заказов? За счет всего, да, то есть у них там и потребление растет, и это, кстати, накладывает отрицательные моменты на валютный рынок российский, накладывает.
И недаром сейчас вот российские власти ввели жесткие валютные ограничения, да, вот они уже там действуют с конца там 2023 года, и, скорее всего, они продлят их, да, потому что если их не продлить и отменить, то в этом случае мы увидим ускорение девальвации курса российского рубля. Но, скорее всего, они его сохранят и будут стараться удержать до конца года в районе до 100 рублей за доллар. В другім раундзе давайте паслухаем меркаванне яшчэ аднаго беларускага эканаміста. Пра што мы ўжо сказалі, агульнавядомы факт, наколькі беларуская эканоміка цяпер моцна залежыць ад расійскай. Таму, паводле эканаміста Ярослава Романчука, абвал беларускага рубля магчымы выпадку паразы Расіі ва ўкраіне, бо прайграная вайна моцна ўдарыць па эканоміцы дзяржавы-агрэсара. Але тады чаго чакаць беларусам выпадку рэзкай дэвальвацыі? Меркаванне Ярослава. Номенклатурны бізнес, ён вельмі добра адаптуецца да будь-якой сітуацыі. Вось, калі будзе на інфляцыі зарабляюць, на дэвальвацыі яны зарабляюць, на там стабільнасці зарабляюць, таму што яны сядзяць на падаткаплацельшчыкаў, яны, напрыклад, вось як недавно там цэментным заводам, потым вытворцам дзераапрацоўчым прадпрыемствам просто спісалі даўгі, сказалі, ну добра, дамовам яшчэ там 60 мільёнаў рублёў. І ў такім стане гэта там 100-150 мільёнаў, 150 прадпрыемстваў Беларусі, яны, як кажуць, як у камунізме жывуць. Яны там могуць ні на што не разлічваць, нічаго не баяцца. Ім просто будуць даваць грошы, таму што яны важныя для таго, каб працаваць па законам рынка. Так што дэвальвацыя будзе, інфляцыя ідзе, але ўсё гэта, перш за ўсё, з'явішча, якія б'юць па кішэню, па дабрабыту звычайнага беларуса. Это было меркаванне Ярослава Романчука. У меня, Александр, да вас пытанне, бо часто сапраўды в разліку розных перспектыў і розных даволі, скажем, негатыўных сцэнарыяў кажуць пра тое, што вот Расія не будзе так дапамагаць, як раней, а яна ўсё жыццё дапамагае. Асабліва зараз, ведаеце, калі Лукашенко застаўся адзіны саюзнік і такі важны стратэгічна, і уже заўважце, уже ніякіх асабліва газавых малочных войнаў няма, якія былі раней. Зараз у іх мір, дружба, жвачка. І чаму не, вот мы кажам пра то, што там рынок расійскі правальваецца, а чаму, думаете, Путин с Лукашенко не загадаюць там расійскім всем этим дзяржаўным прадпрыемствам закуплять МАЗы, закуплять тракторы Беларусь, все это, то бок подключыць палітыку? Ну, вельмі просты адказ. Таму што Беларусі няма чагосьці такога, чаго няма у Расіі. Чаму КамАЗ не павінен атрымліваць заказы дзяржаўныя, а МАЗ павінен атрымліваць? Ну, гэта будзе ў першую чаргу заказы для МАЗа. Для КамАЗа, прабачце, для расійскіх прадпрыемстваў, і ў найлепшым выпадку беларусам скажуць, ну вось ёсць роўныя условия, роўныя умовы, працуйце, выходзіце на тэндара, а ў беларусаў заўжды тое, аб чым зноў казаў вялікі эканаміст Лукашенко, зноў дасылаю да яго, как бы больш затраты большыя на тыя ж самыя трактары, на тыя ж самыя лядоўні і на ўсё астатняе. Гэта максимум, які можа быць на гэтым таварам. Больше, бо типа газ расійскі у нас не па расійскіх цэнах, ён для это кажа, да? Ну, газ расійскі ўплывае толькі, магчыма, на гэтае, на шклотару, а ніяк не ўплывае на мазы ці на лядоўні. Таму не можа быць такой падтрымкі, што нехта Путін загадаў там мэру купляць толькі беларускія аўтобусы і не купляць расійскія аўтобусы. Так не можа быць, так не адбываецца. Мы бачым, што адбываецца наогул адваротнае, што ідзе кітайскі. Вот про это я хотел бы так само, каб мы поговорили, бо, ну, скажем, абмежаваць китайцаў зараз уже Россия не можа. Она уже молодший брат Китая. Китайцы пришли на рынок всур'ёз і надоўга і выцесняюць адтуль не толькі беларусаў, самих расейцаў. Ну, конечно. Конечно, але мы бачым, ну, ведаеце, прыкладна там 3 тыдні таму была вельмі дзіўная з'ява, калі беларускі ўрад у аднабаковым парадку падняў гэты утылізацыйны збор на аўтамабілі кітайскія, ну, на буйныя аўтамабілі у 4 разы, і гэтага не зрабіла Расія. Чаму? Таму што Беларусь намагалася такім чынам абараняць свой рынок. Кітай не пратэстуе ніяк, нічого?
Кітай, ну, ведаеце, ён чакае, але калі ён дачакаецца, то мы ведаем, што зараз сальда торговая гандлёвае сальда паміж Беларусю і Кітаем, яно для Беларусі адмоўнае, мне здаецца, на 3 мільярды долараў прыкладна. Да? То есть, калі мы дачакаемся адказу Кітая, то Лукашенко будзе вельмі цяжка нешта з гэтым зрабіць. Але вось такі малы крок, вельмі дзіўны, на які не ідзе Расія і, напэўна, і не пойдзе. Анастасія, як вы ацэньваеце гэтыя працэсы захопу кітайцамі, ну і іншымі, скажем, усходнімі драконамі расійскага рынка, выцяснення адтуль патэнцыйнага, выцяснення адтуль, которое уже пачалося, уже не патэнцыйнае, беларускай прадукцыі? Ну, то есть я должна согласиться в данном случае с Александром, потому что и информация, да, статистика, которая имеется в наличии, она говорит о том, что, конечно, и тот же Лукашенко говорил, что, к сожалению, да, по качеству и по цене белорусские предприятия зачастую проигрывают тем же китайцам, да, и, соответственно, так как это российский рынок, это не белорусский рынок, где можно все зарегулировать, да, так как это уже рынок, где действуют в целом рыночные отношения, да, и нужно конкурировать уже и по качеству, и по цене. Ну и, соответственно, мы видим, там уже вот посмотреть по тому же МАЗу, да, что и сокращается, да, количество там закупаемых у белорусов и автобусов, там и там и автомобилей, да, то есть, ну, грузовых имеется в виду. Вот, то есть, да, этот процесс идет, и мне кажется, он и будет продолжаться дальше, потому что для того, чтобы конкурировать, нужно в том числе еще импорт технологий, да, которые сейчас в Беларуси очень ограничены. І магчыма, я дадам, потому что калі мы, ну, трэба адчуваць, якія памеры праблемы гэтай. Потому что ёсць рынок гэтых цяжкавікоў у России. Там сышлі Скания, МАЗ, Вольво, і прыйшоў не МАЗ, прыйшлі кітайцы. Там больш за палова рынка гэта ўжо кітайцы. Яны прэсуюць гэта бедны КамАЗ, а ад МАЗа засталося там меней за 6%. Столькі, сколькі не было ніколі, настолькі мала. Так? І з гэтым нельга нічога зрабіць, таму што калі ты глядзіш будучыню, то няма ніякіх такіх падзей, якія маглі бы паўплываць на тое, што не, будзе расійскі рынок. А акрамя расійскага для МАЗа ёсць? Так няма. Ну, няма ніякага рынка іншага ні для МАЗа, ні для Атланта. Ну, і зноў ідзем да эканаміста Лукашэнкі, які кажа, што экспорт на дальнюю дугу скараціўся з 2021 года ў 5 разоў. Буркіна-Фасо не хоча купляць. І патрабуе, чаму, гаворыць, чаму мы не працуем з экватарыяльнай Гвінеяй? Вы не ведаете, чему? Нет. Может, Анастасия ведает. Ну, зато вот с Алжиром там усиливаются отношения теперь, вот недавно буквально, с Алжиром. Ну, это где ты побольше. Это долгая дуга, это так званые краины третьего света, не Европа и не Россия. Это мы чуем на самой справе. Реально 25-30 годов. Как только Лукашенко куда-то едет, во Вьетнам, там, в Африку, в арабские краины, одразу пропаганда после этого доказывает, что там будет зараз прорыв. И, ну, реально, мы не тому, что там кажем, что мы супраць Лукашенко, но реально нигде нема прорывов. Только вот, может, Китай, при том, что в Китае, ну, и импорт китайский в 3 разы больше, чем экспорт белорусский. Нема там прорыву, и, ну, зноў для наших глядачей. Калі ўзяць усю Африку, все, что мы туды продаем, дадаць до гэтага яшчэ Иран, то гэта будет меней, чем тое, что мы продаем до одного малого Израиля. Ось так, для разумення. У Ізраїля був експорт 280 мільйонів доларів і шмат чого було спаслуг, що вельми для нас корисно. Було до війни Європейської України, вже не казати про сусідів, Польщу, Литву, Європейську країну я не беру, Германія тому, і Голландія. Це зовсім інше. Покривала всю эту Африку з Латинською Америкою. Тому Буркіна-Фасо покуль буде без нас. Давайте ви зададите зараз, уже ведаючи позиції один одного, питання один одному. Это, нагадаю, одно з правил нашего двубою. Ну, Анастасия, ваше питание Александру. Ну вот про внешнюю торговлю мы немножко затронули уже сейчас вопрос, поэтому я хотела бы спросить у Александра, как он считает, по крайней мере, в ближайшей или там в обозримой какой-то перспективе,
у нас возможно ли переключение белорусов, да, с доллара на, допустим, тот же китайский юань? С учетом того, что валюта, там, доллар, евро становятся такими ну, как бы рисковыми для белорусских тех же компаний, потому что проблемы с расчетами, и все больше и больше все-таки завязано на ту же Россию, ну и в том числе на Китай. Ну, вы ведаеце, тут трэба, канешне, абмяжоўваць. Ці мы гаворым пра юрыдычныя асобы, ці мы гаворым пра фізічныя, пра нашых грамадзян. Таму што для юрыдычных асоб валюта, ну, гэта ўвогуле такі інструмент, якім ты карыстаешся. Гэта можа быць і французскі, уже нема французскіх франкаў, швейцарскія франкі, так, кроны, гэтыя шведскія ці юані, гэта толькі інструмент, гэта можа працаваць і так, і сяк, гэта не з'яўляецца праблемай. Але калі мы глядзім на рынок сусветны, то вы, напэўна, ведаеце болей за мяне, што там доля таго самага юані, ну, зараз у гэтых разліках, ну, не больш за 4, напэўна, адсоткі. То есть свет цалкам свет не ідзе да кітайскага юаню, так, як гэта гавораць беларускі прапагандыст. Але, магчыма, я памыляюся, магчыма, мне так трохи удакладніць. Я дазволю дадаць, што, акрамя всего, кітайская валюта на сусветным рынке не лічыцца надзейнай, бо там моцнае дзяржаўнае ўмешальніцтва ёсць. І кожны раз невядома, што дзяржава прыдумае, она можа на валюту дэвальваваць альбо ўзмацніць нерынкавымі метадамі. Таму все баяцца юаня. Александр, ваше пытанне, Анастасія. Прабачце, з пункту гледжання фізічных асоб, грамадзян, так, то есть такая, ведаеце, добрая традыцыя. Вось у меня есть, ну, выданне на асобным канале, і да мне пішуць расейцы. А чаму вы лічыце ўсё ў доларах, калі параўноўваеце, а не лічыце ў расійскіх рублях? Мы не разумеем у гэтых вашых доларах. Так вось, расейцы не разумеюць у доларах. Палякі не разумеюць долар, а беларусы вельмі добра разумеюць нацыянальная беларуская валюта беларускіх долар. Як беларускі анекдот, нема грошай, зусім нема грошай, і трэцяя стадія – даставай даляры і мяняй, бо няма грошай. Так. Але што датычыцца пытання майго да Анастасіі, ведаеце, вось ёсць тот уплыў, а якім я, ну, разумею, гэта знешнетарговае сальда, гэта нешта тое, што адбываецца ў Расіі, але я бачу, як нашы чыноўнікі з Нацбанку, чыноўнікі з Мінфіну кажуць таксама пра нейкі дэвальвацыйны уплыў таго, што, ну, шмат грошай у эканомікі, таму што заробкі растуць хутчэй, чым расце вуп і так далей. І вось якім вы бачыце гэта ўплыў, ці сапраўды гэта такі пункт, які давіць і можа, ну, нейкім хуткім часе не как бы быць адлюстраваным у курсе долара. Вось гэтыя, назовем гэта так, ну, пустыя грошы ў эканомікі. Іх шмат, ці яшчэ как бы з гэтым можна неяк жыць? Ну, дело в том, что действительно, если мы посмотрим на те же заработные платы, даже в реальном выражении, то есть с учетом, ну, пусть регулируемой, но все же инфляции, да, то вот с начала там года, за пару месяцев, пока, по-моему, есть данные только по зарплате, она в годовом выражении увеличилась в Беларуси в среднем на 13,8%. Вот, я думаю, этот момент желтые сливы обовязково передрукуют. На вот оппозиционные экономисты признают, что заработок увеличился. Это мы говорим в среднем по больнице, но тем не менее, да, то есть в среднем доходы действительно растут, и они растут не потому, что там, ну, я не знаю, там какая-то очень серьезная идет стимулирующая политика, да, там насильно заставляют предприятия увеличивать зарплаты. А проблема в другом. Проблема в том, что просто людей нету. И из-за того, что нету дефицит кадров, то ряд компаний вынуждены повышать зарплаты, хотя бы чтобы держать хороших специалистов. Тем, кто еще застался в Беларуси. Да, либо же кого-то найти, переманить с рынка. И вот мы видим такой результат. Конечно, такой результат вряд ли продлится долго, то есть, скорее всего, мы увидим в этом году в целом уже замедление. Но, тем не менее, уже зарплаты выросли, да, по сравнению с тем же производительностью труда, которая вот, если мы посмотрим прошлый год и возьмем начало этого года, то вот производительность труда, она вот имеет такой более пологий тренд, ну, а вот зарплаты реально имеют вот более такой резкий направление, и, соответственно, когда расходятся две эти линии, это очень плохо, потому что это означает, что издержки у компаний растут, и, соответственно,
это, по идее, должны расти цены. Но цены у нас не растут, потому что у нас инфляция, да, держится под контролем. И вот это приводит к тому, что у ряд компаний возникают проблемы. Да? Ну, я уже не говорю про те известные случаи, как мне пишут, да, то про те же цементные заводы, но там ряд, не только из-за работников проблема, а из-за того, что некуда просто сбывать, да, продукцию. У деревообработки проблемы, ну, это только вот те, которые мы знаем. Но и ряд других компаний тоже как бы ужимаются. Но постоянно ужиматься не будешь. И давайте... Вот. Ага. И да, если вот переходить уже, да, плюс к этому еще и кредитование идет, да, такое хорошее, да, приятное, по приятным ставкам. И, естественно, это сказывается на активности, экономической активности, и, опять-таки, да, создает предпосылки для чего? Для роста спроса и, соответственно, роста импорта. И к чему мы приходим опять к тому, что сальдо торговое по товарам и услугам, оно в будущем может ухудшаться. И если эта политика, она продолжится, то эти риски будут реализованы. Ну, от такая цікава, зачароване коло, що називається. Тільки дай людям гроші, вони замість того, щоб купляти Атланти, вони починають купляти нечто добре, якісне, заміжне, і отсюль інфляція потенційна і потенційна погроза девальвації, але в наступному апошнім третьому раунді обміркуємо, як влада може вирішати проблему недохопу кадрів. Тут уже пробачце, што не чыста эканамічная у нас размова, а трошкі такая эканамічна-палітычная, але вот сапраўды, калі уже некалькі гадоў, ну, асабліва апошнія там месяцы гавораць, што вымушаны нават і прыватны бізнес падвышаць заробкі, бо людзей не хапае, але ці не падумаюць яны вырашаць эту праблему проста мігрантамі. Мы бачым, як недавно пісала прэса незалежная, як сярод дактароў все больш людзей, там умоўна скажем, з Таджикістана, з Туркменістана, з Індыі дактароў, але чаму не можа быць это і на ўзроўні рабочых? Ну, калі чым падвышаць сваім, лепш плаціць даволі сціплыя заробкі імігрантам, ці ўлада гэтага баіцца па нейкіх сацыяльных прычынах, ці яна пачне это рабіць? Ну, ведаеце, калі мы глядзім у статыстыку, то сярод краін былога СССР, я не беру, канешне, Украіну, так, зараз, таму што, ну, вайна ў краіне, адзіная краіна, дзе заробкі меншыя за Беларусь, застаўся Узбекістан. І то там зараз заробак вышэйшы за $400. Так вось, калі мы кажам пра мігрантаў, у меня пытанне, каго мы збіраемся цягнуць? І індусаў, ну, там заробкі яшчэ менш, але не так шмат, не такі вялікі выбар. І мне падаецца, што калі на мазе з'явіцца, ну, 400 індусаў і пачнуць вось гэта, ну, гэта, ведаць, там такое вельмі цікавае, прыемнае такое свята каляровае, нешта адбываецца, такія свае якісь такія вот рэчы, то гэта не будзе добра ўплываць на мазы самыя. Таму гэта такая дзіўная ідэя, але я не бачу, як яна можа быць рэалізавана, таму што у нас малыя заробкі. І калі вы казалі пра дактароў, то у нас таксама была такая размова о выданні, і, ведаеце, адчыняеш гэты банк вакансіяў, ну і бачыш заробак стаматолага ў Пінску, а поўная стаўка, не чацварціна, 675 рублёў. Нехта ў Пінскі чакае на стаўку 675 рублёў стаматолага. Я не ведаю, з якой краіны стаматолог пагадзіцца за $200 у Пінску сядзець і працаваць вось так вот. Ну, прыемна, добрае гэта. Анастасія, ваше меркаванне, ці ёсць падставы нейкія эканамічныя, ну і палітычныя для міграцыі масавай? Ну, я думаю, что тут такой вопрос очень как бы сложный для государства. Да, почему? Потому что, ну, даже вот один момент по поводу, да, вот квалификации, допустим, там же в той же Африке, допустим, да, вот когда мы экспортируем, извините, нам технику, она там ломается, выходит из строя, и зачастую сложно работать с ними. Почему? Потому что нету людей в Африке, да, которые бы, ну, квалификации соответствующие, которые могли обслуживать эту технику. Ну, как вы представляете, допустим, можно, конечно, было договориться, там, привести людей, там кто-то согласился бы, приехал там на тот же МАЗ или Атлант, но... Не, ну на будовлі, на некие чернорабочие просто ну, опять-таки, да, но
тут надо привлекать чем людей? Чем нужно привлекать чем-то, да? Ну, то есть тогда уже тут, если мы говорим про строительство, там, либо там более какие-то простые работы, тогда нужно привлекать, ну, хотя бы зарплатами. Хорошо, у нас тут рядом есть российский рынок, где тоже, в принципе, требуются сейчас работники во всех областях, да, то есть у них там тоже сейчас проблема в результате мобилизации, да, и, естественно, куда поедут люди? Скорее всего, в Россию, где доходы все-таки выше, да, то есть рынок больше, а не в маленькую Беларусь. Поэтому я не думаю, что здесь есть какая-то возможность, лазейка для... Ну вот мы казали про это зачарование коло, что вот, ну, улада по неких своих причинах палітычных, она подвышала заробки, ну, нават и бизнесу можем подвышать. И это подвышение вылилось на рынок. Вот, может быть, мы не назвали лічбы, колькі. Вот вы сказали пустые, может, они не пустые гроши, ну, как бы все-таки гроши, які наросли за апошнія месяцы, я бачил, что их достатково шмат надрукавали. Что конкретно, куды не денутся? Конкретно, чым это пагражае? Ну, дакладна аб тым, якая лічба гэтых грошай, напэўна, болей можа адказаць Анастасія, чым я. А я бачу толькі, ведаеце што? Ну, напрыклад, міністра Марах, нашага гаспадара Богданова, які год ганарыўся вельмі, што там колькасць беларускіх тавараў у прададзеных крамах паступова расце, і тут ён выйшаў такі вельмі засмучаны, кажа, штосьці адбываецца не тое. На 2,5 адсоткавых пункта продажы нехарчовых тавараў беларускіх зменшыліся. На 2,5 пункта гэта шмат. Адразу. Гэта азначае, што расце імпарт. Гэта азначае, што адбываецца менавіта тое, што адбываецца. З'яўляюцца грошы, пад іх няма тавараў, таму расце імпарт, таму гэта пагражае курсу. Ніяк па-іншым. Працуе эканомікс. Ведаеце, вельмі дзіўна, неспадзяванка, але як бы працуе эканомікс. Але ж могуць неяк пачаць абмежоўваць імпарт ці падвышаць нейкія тарыфы, каб ён стаў даражэй. Будзе гэта рабіцца ўладай? Ну, я бы, ведаеце, астатні крок у гэтым абнесці краіну такім дротам і пусціць электрычество. Вось гэта вот на гэтым шляху, то гэта будзе астатні крок. Калі казаць ўсё ж такі сур'ёзна, но я не бачу, былі ўжо такія, ведаеце, намаганні калісьці забараніць імпорт цалкам, была цэлая пастанова, здаецца, 666 калісьці. Оманы кожныя 2-3 гады. Так, аб тым, што нельга толькі на проставы імпорт, так далее. Ну, так, была тыдзень гэта пастанова пратрымалася і была скасавана. Гэта гадоў 7 таму было, напэўна. Таму няма ніякага механізма, акрамя як дастаць грошы з карманаў звычайных беларусаў, каб кампенсаваць гэты ўплыў. Анастасія, ваш прогноз, будуць яны змагацца, ну, нейкімі эканамічнымі альбо адміністрацыйнымі методамі з імпортом, с ростом импорта? Ну, они уже стараются, да, что-то предпринять белорусские власти. Вот, например, с апреля, насколько я знаю, повысили, то есть, наоборот, снизили беспошлинную норму провоза импортных товаров, завоза, да, в Беларусь. То есть они снизили в 2 раза, там с 1000 евро, по-моему, в эквиваленте. Прабачце, я удакладніў, там не ў 2 раза, з 1000 евро до 200, гэта ў 5 разоў у пошце. А ў два разы гэта праз граніцу, праз мяжу гэтым, ну, асобным транспартам. Да, личным транспортом. Але ў перасылку тое, што людзі купляюць. Нет, я говорю про, ну, я имею в виду там провоз. знизили, там 5 разоў, там 2. Но мы разумеем, колькі людзі купляюць за мяжой, колькі они купляюць праз сервісы на кшталт Алибабы, Амазоны и так далее. Гэта вялікі ўплыў, гэта ў 5 разоў. Но тем не менее, это вот мера, которая вот как вот вы хотели, ну, как бы привести пример, я привела, и действительно, потому что вот часто ездили приграничные районы, несмотря на ограничения, да, по границам, все равно люди там что-то покупали, что-то продавали, и вот таким образом как бы стараются, да, вот ограничить вот этот вот поток, да, вот такого неорганизованного, можно сказать, импорта. Это один пример. Что касается, в принципе, вот этой вот монетарной политики, денежной политики, да, вообще экономической политики государства, то пока что мы, конечно, по цифрам видим, что очень еще в годовом выражении, вот если конец марта, к концу марта брать с прошлого года, да, 24 к 23-му, то наличные деньги, конечно, ну, как бы показывают рост, и их доля немножко увеличилась по сравнению с годом ранее, до примерно там 23 с копейками процентов от общей рублевой денежной
массы, но темп роста, он как бы замедлился. И я думаю, что в этом случае Центральный банк все-таки видит эти проблемы, он сам об этом говорит, и старается, по крайней мере, такими осторожными шажками, но калі не будзе загаду палітычнага зверху, будзем спадзявацца, што не будзе. У нас застаецца па 20 секунд сённяшнім удзельнікам падвесці нейкія падсумаванні, размовы, адказаць на пытанне, будзе девальвацыя ці не. Ну, тое, што мы зараз абмяркоўвалі, гэта азначае нестабільная сітуацыя. Ёсць негатыўны ўплыў і няма некага запасу, няма нейкіх іншых краін, з якімі мы працавалі, таму сітуацыя нестабільная, таму тое, што адбываецца ў Расіі, гэта негатыўны ўплыў. І таму я бы казаў, што, пачакайце, 3 месяца, где-то посередине лета, недзе пасярэдзіне лета, конечно, гэта не будзе не ў 2 разы, не на 30%, але будзе нейкі такі дастаткова вялікі заўважны штуршок. Анастасія, ваши 20 секунд. Ну, как я сказала, все-таки хочу опять подчеркнуть то, что я не думаю, что будет резкая какая-то девальвация белорусского рубля, по крайней мере, вот там в течение года, допустим. А то, что рубль снижается и будет снижаться, это мы видим по той же статистике, и, скорее всего, это будет и дальше происходить плавно, постепенно, но это как бы факт, и все вот те параметры эканамічныя, о которых мы сегодня говорили, как бы об этом свидетельствуют. Што ж, дзякую, гэта была вельмі абгрунтаваная дыскусія, двубой, якім, спадзяюся, мы трошки наблізіліся да ісціны і разумення сітуацыі. Чыя пазіцыя падалася вам больш пераканаўшай? Глядзіце нашу праграму ў любы час на YouTube, дасылайце там свае ацэнкі, каментары, калі гэта для вас бяспечна. Перадача правіў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.